свінкі шмат, а тут яшчэ й загуляліся, і ліха яго бяры. Не давайся, брат, дадому хочацца. Ідзі гуляй, плакаць зажадалася. А ты песні спявай. Ой, ты, куме, мой кумок, бадай траса табе ў бок. Дзе ты, куме, прападаў, кат ты ногі паламаў? Ці не быў тут сацэлем, а ці можа ў Тэхлі, ці ў Марцэлі, а ці можа у Югалі? Дзе чарты цябе цягалі? Другую! Сыня ў рэпе, сыня ў рэпе, парасята ў грэчцы, а музыка без языка, калі пешкі трэцца. Габруська, мілы, вып'ем яшчэ, а? Ай, няхай яна, братка, згарыць. І так, падла, шаломіць, можа, будзе. Душа веру знае. Эй, Лея, дай яшчэ паўкварты для душы. Лея, цётка, Лея, мама, пашкадуе гэтаксама, і накорміць, і напоіць, хоць і добра вас падоіць. Ой, Лея, і чаму это цябе чэрці не хапаюць? Жывеш ты і жывеш, і зносу табе няма. Колькі табе ўжо год? Не ведаю, голубок. От жыву, пока Бог позволяет, а гадоў сваіх не лічу. І на што іх лічыць? Грошы трэба лічыць. Трэба лічыць гусі, авечкі, а гады Бог злічыць. Лішняга не возьму, твайго, голубок, не займу. Будзеш Бог турбавацца, лічыць яе гады. Чуеш, Габрусь, што яна гаворыць? Ну, ведама, старая здзядзініла. Ёй здаецца, што Богу няма чаго больш рабіць, як лічыць яе гады. Падумаеш, угодніца якая. Угодніца. Пойдзем, Лея, ў рай, а мы заспяваем ёй. Вялікая круцільніца Лея, нясі спірытусу нам. Ой, Рыгор, Рыгор, на што Богу грашыць? Крыўдзіш ты мяне старую. Якая ж круцелька? Вады падліваю ў гарэлку, ашукваю вас. От вы тут выпіваеце, а ў мяне душа ў пятках. Пойдзе стражнік, трэба ж усунуць яму руку. Акцызнік зловіць, штраф плаціш. А якія заработкі? Капейка на паўбутэлькі. Ой, яе, брат, да вечара не пераспорыш і не пераслухаеш. Баба заўсёды бабаю застанецца. Што наша, што жыдоўка, і збрэшашся з імі. Лея, дай лепей закусіць чаго трохі. Ой, шинкарка наша Лея пошла, прыйдзе, не здурэе. Ой, гэта ўжо такая натура у вашага брата. Выпіць на капейку, а гуку нарабіць на рубель. А ваш брат, калі адну чарку вып'е, так ужо ўвесь вар'яцее, хоць ты яго ў вілейку вязі. Як ты думаеш, Рыгор, дастане Бэрка сабе збавення ці не? Хто? Берка? А як жа? Чакай, Петрук Петра, будзеш сыр есць. Вот вам сяледчык О! з перчыкам і цыбулькаю. Дзякую табе, цётка Лея. Налівай сябру. Ну, ой, то уцякай жа. Ой, ой, ой. Каб у хлявах пладзілася, а ў палях каласілася. Каб жывы былі і яшчэ пілі. Ой, дай Божа. Ой. От, брат, каб на яе агне, на гэту гарэлку. Вып'еш, падлу, дык адразу робіцца на душы святлей. Потым жа яна нябось і зашкодзіць. Глупства, браце. Ведаеш што, Габрусь? А давай паедзем у Амерыку. О, што ты думаў? Едзьма? Расказваюць, што заработкаў там колькі хочаш. Лопатами ограбай денежки. І скажы, браце, чаму ты там много заработкаў? Народ панаваты. Сам рабіць нічога не хоча. А грошай много. Ой, покі ў Амерыку заедзеце, то напэўна ў Рыгу трапіце. Куды трапімо, то трапімо, а я не хапуну лапы. Ты вунь молішся, а хапун за каркам шворыцца. Это праўда, што і хапун бярэ? А ты ж думаў як. Людзі не дарма гавораць. Ой, нашага каваля шлёму, каб не сальвейс. то і прапаў бы. Ушчаміў у асіну. Ні туды, ні сюды, ледзьве выратаваў. Чуў я гэта, але мала даю веры. Бо ты дурань, а я табе кажу, што хапун ёсць, што кожны год бярэ ён з кагалу па аднаму жыду. Ты ведаеш, такая справа. У жыдоў не было грошай, а яны, ты ведаеш, грошы любяць, моцна іх любяць. Вось яны і зрабілі такі кантракт з ліхім. Ён дае ім грошы, а яны замест працэнту плацяць адным жыдом з кагалу. І вось гэты зборшчык падаткаў называецца хапуном. Эх, цемната, цемната. Адні дурні плявузгаюць, а другіх слухаюць. Габруська, брат, кінь ты бэрку. Ды няпраўда ўсё гэта, брэшуць цёмныя людзі. Што ж будзе, калі ў нас бэркі не будзе? Дзе мы прыхілімся? Сіроты. А ты, бэрка, хоць у цябе розуму з паўцапэрка, не мяшайся ты ў нашу п'яную гутарку. Пі, брат, не бойся, розуму не прап'ём, бо яго і так няма. Глядзі мне ў вочы. Ты мяне бачыш? Бачу, больш як трэба. Не аднаго, а цэлы гурт Рыгораў. І ўсе як адзін. А я бачу 10 Габрусёў. Чорка ўсё на свеце робіць, з ёю можна жыць. З ёю всякія хваробы можна загаіць. Здорово, ребята! Эх, ваякі мае, ваякі мае. Не чуеце вы голасу свайго старога генерала? От дзе дзяк Ралькоўскі, который да слоў малітвы «Стомпіл да пекла» добавляў, бо па дарозе было. А, спіўся бедны, царства яму нябеснае, вечнае адпачыванне яго душыцы. От, а дзе Антось Лузун на фаміліі Семеняка? Эх, Антось, Антось, ты быў шпаркі да бойкі, і ніколі не зажывала ў цябе шкурка на носе. А дзе Мікола Паляк, который меў вока на папа? Злавіў яго ўночы нібыта свайго сына і давай накладаць таму пакарку, прыгаварваючы: толькі па вячорках ходзіш, а сена каню не даў, а сена каню не даў. Эх, парыце вы землю, кампанейцы мае. Адзін толькі я астаўся, як пень яловы на пасецы. Бэрка, як маешся, турэцкі рабін? От, Антось, як жывеш? Жыву, брат, і цябе яшчэ на могілкі ў мяшку панясу. Ну, А ты ўсё з гэтую бублю? Ужо адны вочы не свецяць табе, зараз і шкляныя папсуеш. Што ты вычытаеш тут куст альховы? Я не пісьменны, а давай паспрачаемся ў навуцы. Антось, Антось, пакінь! А я яму кажу: пакінь, а ён мне. Агонь гарыць, дым коціцца, а бэрка думаў, свет кончыцца, а бэрка думаў, свет кончыцца, а то агонь гарыць, дым коціцца. П'яніца, вар'ят! Сам ты вар'ят, ідал ты. Табе толькі аднаму хочацца ў рай? Во, скула табе, а не рай. Калі убачу, што ў рай пашыбуеш, звалаку, дальбог звалаку. Загульваецца Антось. Ой, а мы з табою святыя. Ну, пугач ты дупляны, кнігаед дурны, скажы мне, колькі раз ляжа іголка ад Нясвіжа да Міра? Гэтага не напісана ў тваёй галаве, га? Не лічыў. А што крапчэй, жыцця і смерці? Скажы мне, пісьменны. А скажы, чаму я плачу там, дзе трэба смяяцца, і смяюся тады, калі трэба плакаць? Ну, бо ў цябе натура такая. Ой, натура, натура. Быў салдат Батура, у яго была кепская натура. Чаму і салдат Батура? Ой, заткала старое. Ну, Лея, давай руку, пагадаю. Не трэба, не трэба, не хачу. Калі кажу давай, то давай. Доля твоя. як жыта ў канцы валоку. Шчасце тваё асталося ззаду. Ты ідзеш да яго, але міма. Пазіраеш яму ў вочы, а бачыш яго спіну. А сэрца тваё неспакойна. Думкі твае займае мужчына светлага воласу, каторы любіць выпіць. А можа, гэта ты, Антось? Так і ёсць, рука гэтак кажа. А бэрку ты не любіш, а яго і любіць няма за што. Ну, Антось, пытаў ты мяне, запытаю і я цябе. Скажы, сколькі сабака носіць у сабе страву? А столькі, сколькі ты над бубляю сядзіш. А чаму у курыцы вочы закрываюцца знізу? Ой, а чаму у цябе нос наперадзе, а не на патыліцы? Дурак ты, што ты пытаеш? Такая і ўрода. А вот і не ведаеш. Ай, больш я забыўся, як ты знаеш. Эй, дзядзька, Ау, хадзі да нас. дык што будзе? О, нічога не будзе, пасядзіш з намі, чарку вып'еш. Змілаваліся, дзякуй вам, дзеткі. Видите, вы ведаеце, куды з вашай гарэлкай. У мяне свая ёсць. Небось, ніхто не захацеў з дзядзькам паздароўкацца. Брыдка! Антось п'яніца, Антось лайдак, на Антосе дзеці пальцамі паказваюць. Ой, дзе ж мая пляшка, трасца яе долі? Бэрка, на што забраў гарэлку? Я не п'яніца, Антось. А, святым хочаш быць, законы Талмуда ўспаўняеш, а Антосю запускаеш шпількі? Ну што ж, Ну, можа, у пінчаку твая гарэлка. Вот што значыць сэрца кабеты, каторая любіць. Ты, Лея, будзеш у раю, а Бэрку, во, гула асмаленая. Ой, губляў я гарэлку многа раз, але яна не прападала. А гарэлка згубіла мяне адзін раз, і я не знайду сябе. Каб я быў пісьменны, напісаў бы я пра наша цёмнае мужычае жыццё. Ды як напісаў бы слязьмі і кроўю. Вам смешна, Антось камедыянт пацяшае вас, і вы смеяцеся. А ці бачылі вы, як Антось плакаў? А ці чулі вы, як Антось праклінаў час, калі ён нарадзіўся на свет, долю сваю сабачую? Эх, свінячае жыццё! І каму карысць з мяне? Жыў я, жыў, лік гадам згубіў. Сыны паўміралі, унукі гібеюць, а жонка... Ты б і дагэтуль жыла, мая сівая галубка, і мяне б пахавала. Але ці мала адабраў я твайго здароўя? Ці не ты гэта тулялася па завуголлі ў адной бялізне, пакуль у маёй галаве бушаваў хмель? Сабака я, печаны гад, забойца! Хата мая спусташылася, вакруг усе павыміралі, а я адзін. Я адзін! Мне жудасна ў хаце маёй. Адна толькі ты са мною, атрута мая, ты мая пагібельніца. За цябе калаціў я сям'ю маю, за цябе, паганая. Ой, не хопіць сілы разбіць цябе. Чорны мяне павенчыў з табою. Чарка ўсё на свеце робіць. Ой, драбязіцца, дробны дождж ідзе. Пазбіралася бедна басота, ўсё гарэлку п'е. Пазбіралася бедна басота, дзе гарэлку п'е. П'ём мы гарэлку, п'ём мы вішнёўку, будзем піць віно. А як хто прыйдзе з нас насмяецца, будзем біць таго. А як хто прыйдзе з нас насмяецца, будзем біць таго. Ой, прыйшоў дзядзька, дзядзька багаты, насміхаецца. Ой, за што ж гэта бедна басота напіваецца? Ой, за што ж гэта бедна басота напіваецца? Не смейся, дзядзька, дзядзька багаты, ты не смейся з нас. Садзіся, дзядзька, дзядзька багаты, вып'еш ты ў нас. Садзіся, дзядзька, дзядзька багаты, вып'еш ты ў Стойце, нас. Стойце, сокалы мае турэцкія. Тут ты нічога не ўбачыш. А дзядзька ў ночы нешта хоча згледзець. Ну, хадзімо ўжо, дзядзька, памалу, ну. А ці не здаецца вам, хлопцы? Ой. Ну, пайшоў ужо вар'яцець. Даўно пара быць дома. Згарэла б яна, гэта гарэлка, і вы разам з ёю. А ці не здаецца вам, сыны мае, што мы не па той дарозе ідзем, га? Здаецца, тая, а можа, і не тая. А ці не ўсё роўна нам, а? Мы даўно ўжо бадзяемся не па тых дарогах, куды ходзяць добрыя людзі. О, куды гне, злодзей? Ты праўду кажаш, сын мой. Сышлі нашы калёсы з каляіну. Ну і халера іх бяры, як не пакоцяцца, а за манапольку зачэпяцца. Ой, хадземо дадому, не скажам нікому, зарэжам мы ката, бо наш кот сірата. Не бый ты, дзядзька, ваўкоў яшчэ пасклікаеш. Ой, цяперашнім светам лепш з ваўкамі жыць, чым з людзьмі. Бо што цяпер чалавек? Ай, ноль, пацяруха. Ну, Ой. Ну, а я такі склічу ваўкоў, паваблю іх. Колісь брат Стражнікаву з князямі на мядзведзяў хадзіў. Вау! Ну кінь, дзядзька! Кінь, дзядзька, бо нядобра слухаць. Няма чаго жадаць. Ай, і воўк у лесе не хоча адгукнуцца мне. Ну, дзядзька, хваціць, даволі дзівачыць, потым. Ідзі, дружа, ці ж я цябе трымаю? А мне некуды. Каму я патрэбны? А калі патрэбен, то той сам прыйдзе да мяне, калі я яму патрэбен буду. Ой, душа мая баліць, косці скрыпяць і кішкі бурчаць. Трэба зрабіць папаску. Бо ўжо ногі не служаць. Садзіся, кампанія мая чуць не родная, захапіў з сабою жывучай і гаючай вады. От яна. А каб ты смалы напіўся. Ну, кінь, дзядзька, дома вып'еш. Ой. Ну што ты прыстаў, як смала? Да. Няхай адпачыне чалавек. Не табе здаецца, равеснік. Пасядзімо, пакурымо, запачынем. Ну, Рыгор, здароў будзь. Вантробы яна мне ўжо папаліла. Навошта яе піць? Не магу, ты не ведаеш гэтага. Баліць у мяне, семяне нешта, душа ные. Нейкі злы дух залез сюды і не дае мне спакою. О, Божа літасцівы, дакуль будзе пакута мая? Не, зоймешся з імі, ніколі дадому не трапіш. Але і праўда, а ці тая гэта дарога? А спытаць няма ў каго. Эй, адкуль, чалавеча? Эй! Багны, балота, сухога чарота, дзе чэрці святых спакушаюць. Ой, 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 не ведаю, што гаворыш, чалавек. Ты мне скажы, куды зайду я, пайшоўшы па гэтай дарозе? На могілкі. Ой, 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 какие могілкі! А на тыя, адкуль ніхто назад не Тьфу, згінь ты! Ой, ой, ой. А мне перадалі гасцінчыку для цябе. На! Ой, куды зайшлі мы, божа? Ой, Рыгор, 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 Рыгор. Ой, уставай, браток. Тут страшнае месца. І Бог адступіўся ад яго. Тут прайшла сталь. А можа, і сам д'ябал уласныя вочы мае бачылі яго. Ой, Кажаш, куды мы зайшлі? От тут і ёсць точка. Хіба ж мы самі зайшлі? Нас Вёў нехта, а мы, як сабакі на ланцугу, пакорна ішлі за ім. Ой, што ты? Дзядзька, хамяніся. Вот яна, во! Ну яе адгэтуль! Каго, дзядзька? Гэта ў цябе здань, з гарачкі. Я задушу яе згубу маю! Каго? Вот яна, во, стаіць халернае мяса. Ты бачыш, там хтось стаіць, варушыцца. Бог з намі, Дух Святы, уйдзі! Фу! Чаго ты прыйшла сюды? Што табе тут трэба? Як табе сказаць? Прыйшлі мы да цябе на суд. Хто мы? Я і яна. Хто вашага бацьку і мацеру ведае? Мала на свеце всякіх патаскух. Ой, як ты лаешся. А яшчэ добра знаёмы. Які я твой знаёмы, брыда ты? Да ты ж ніводнага дня без мяне не пражыў. Ты, калі хочаш, крыху мой бацька. Прападзі ты, такая дачушка. Захочаш і прападзе. Мяне ты не знаеш, але я неадступна служу за табою. Я твая цень, як верная служка твая. Кожную мінуту шапчу я табе: кінь, Антось, сваю натуру. Будзь ты чалавекам. А гэта што яшчэ за прыяцель такі? А ты і разваж нас. Мы ўжо даўно калоцімся з ёю. Я манаполька, я выпівоха, яна цвярозая пані. Ну, загадай загадку, дык хоць Бэрку з Бублею кліч на падмогу. Гэта цвярозая ільнасць пілуе мяне і пілуе. Ты, кажа, людская згуба, ты няшчасце людскае. Так гэта ці не? Скажы па праўдзе, Антоні, калі табе весела і ты спяваеш, ці тады, калі ты п'яны, ці тады, калі ты цвярозы? А не заўсёды чалавек спявае з радасці. Быў у мяне знаёмы дзяк Ралькоўскі, царства яму нябеснае. Той пеў заўсёды, бо ён з гэтага хлеб еў. Раз беднага падашукаў Антось Лузун. Пайшоў прадаваць дзякавы боты, каб разам прапіць іх. Боты то ён прадаў, але прапіў іх без дзяка і панюхаць таму не даў. Пайшоў дзяк хаваць умерлага, стаіць у выступку, холадна, чуць не плача, а цягне: са святымі супакой. Ты не тое гаворыш, што думаеш. Ну што ж, людзі заўсёды забываюць дабро. Але ж трэба быць справядлівым. Хіба забыўся ты, да каго прыхіляўся, калі табе было горка на душы? Помніш, быў пажар. Усё пагарэла. Сам выскачыў з хаты, у чым стаяў. Чуць жывымі былі выхвачаны дзеці. Не было за што рук зацяць. І хадзіў ты пануры, і як бы зямля на табе ляжала. А людзі вакруг былі так чэрствы на тваё гора, так чэрствы. І душа твая ачарсцвела, ацвярдзела тваё сэрца. Божы свет стаў табе нямілы, і не рад быў ты жыццю. А хто усцешыў цябе? Хто адагрэў тваё сэрца? Цвярозым ты места не знаходзіў сабе, а выпіў, стаў другім чалавекам. І свет адмяніўся, і гора тваё паказалася жартам. Нечага сказаць, жыў Антось лата, рай было яго жыццё. Эх, у друзачкі пабіць! А каго? Дзядзька, ацеры, супакойся. Гэта нячыстая сіла чмуціць цябе. Хадзем ужо, борзенька, з гэтага заклятага месца. Маліцеся вы, а мяне Бог не ўчуе. Грэшны я, сакалы мае, і турэцкі Бог не захоча з Антосем кампанаваць. Я ўсім хацеў насы уцерці і сам смаркатым застаўся. Дык ці можна разлучацца нам з табою, мой дружа, калі мы так моцна звязаны, і ні адно здарэнне ў тваім жыцці не адбывалася без мяне? Першы твой крык, которым ты спатыкаў жыццё, далятаў і да маіх вушэй. І я шла, як добрая госця, і несла радасць для ўсіх. Са мною заўсёды весялей, бо я разаграваю кроў, адганяю сумныя думкі і развязваю язык. Не ладзіцца справа, клічуць мяне, і я ўсіх пагаджу. Так скажы ж, чалавеча, ці маю я права на пашану людскую? Складна гаворыш, як у сцяну лепіш. Была ў мяне рыжая сучка, то та не так брахала. Эх, Антось, Антось, раскідаеш ты залатыя сролкі, але хто збярэ іх? Паслухайце ж мяне, мае прыхільныя прыяцелькі. Жыў на свеце музыка дудар, і меў ён дудку, да такую прыўдалую, так яна жаласна іграла, што без слёз ніхто не мог яе слухаць. Такое сэрца ўлажыў у яе дудар. Дык заўсёды грала яна жаласна, а калі хто хацеў весялейшых спеваў, то для тых у дудку укладалі другое сэрца. Ці была гэтая дудка шчасліва? Ты адбірала ў мяне маё сэрца, наліваючы ў вантробу маю гэтую атруту. Чуеш ты? Я клічу ў сведкі гэтую сляпую ноч, гэты лес адвечны, месячык ясны і далёкія зоры. Будзь ты праклята! На вечныя векі праклінаю цябе! У апошні мой час вы прыйшлі насміхацца з мяне. Вам мала насміхання над цэлым маім жыццём. Эх! Ау! Дзядзька! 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 Не жывы. Не жывы. Зупиняйся. Зупиняйся. Осенняя ночка, не иди домой. У спектаклі прымалі ўдзел акторы Народнага тэатра Палаца культуры вобласці: Ганна Лузінова, Аліса Кондалева, Дар'я Анісімова, Ганна Маркова, Савелія Куліч. Дзякуем за падрыхтоўку літаратурнай імпрэзы «Галасы мінуўшчыны» нашай тэхнічнай групе. Гукарэжысёр Аляксандр Нурыханаў. Мастак Каміла Забу. Інжынер Анастасія Ламаносава. Тэхнік па святлу Уладзімір Шат. Касцюмерна-пашывачны цэх Святлана Кірпічэнка, Людміла Васілеўская. Мы віншуем вас усіх са святам роднай мовы. Для вас былі студыя тэатральнага мастацтва Палаца культуры вобласці і Народны тэатр. Да пабачэння, да новых сустрэч.